Выбухи на Нямізе Качанова пагражае беларусам за відэа ў інтэрнэце. Новыя правілы ўезду ў краіны еўразвязу. І сёння мы раскажам, як сала Лукашэнкі не дапамагло і Дынама прайграла Акбарсу. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. У Менску на скрыжаванні вуліцаў Лабанка і Мазурова адбылося ДТЗ з удзелам дзвюх 16гадовых дзяўчат. Паводле папярэдняй інфармацыі, яны рухаліся на адным сродку персанальнай мабільнасці і не спешыліся на святлафоры. У гэты момант на іх наехаў аўтамабіль Nissan. У выніку дарожна-транспартавага здарэння адна з дзяўчат атрымала траўмы і была шпіталізаваная. На месцы здарэння працавалі работнікі ДАІ, якія высвятляюць усе абставіны аварыі. Нагадаем, што правіламі катэгарычна забаронена перавозіць пасажыраў на самакатах, а пры перасячэнні дарогі трэба абавязкова спешвацца. Сёння на вуліцы Няміга ў ваколіцы гарадскога валу загарэўся аўтамабіль. Відавочцы апублікавалі кадры, на якіх відаць магутны дым і чуваць гучныя паўтаральныя хлапкі, падобныя да выбухаў. Верагодную прычыну пажару маглі стаць пальчыкавыя батарэйкі, якія перавозілі для утылізацыі. Ратавальнікі патушылі агонь за 12 хвілінаў. Кіроўца спрабаваў справіцца з полымем самастойна, але не даў рады. Яго агледзелі медыкі. Сур'ёзных траўмаў мужчына не атрымаў. Дакладныя абставіны здарэння зараз высвятляюцца. Міжнародных рэйсаў з Беларусі робіцца больш. З 15 красавіка аднаўляецца адзін з самых працяглых маршрутаў з Гомля ў Кракаў праз Магілёў, Берасці і Варшаву. Шлях у 20 гадзінаў будзе каштаваць 220 рублёў. Затое пасажыры змогуць дабрацца да месца без перасадак на камфортных еўрапейскіх аўтобусах. Павялічваецца і колькасць рэйсаў у Санкт-Пецярбург з Баранавічаў і Горадні. У бок Польшы таксама будзе лягчэй паехаць. Толькі паміж Горадняю і Беластокам цяпер будзе курсаваць да 20 аўтобусаў штодня. Унутры краіны дадатковыя бусы пусцяць на папулярныя кірункі паміж Пінскам, Берасцем і Горадняю. І важнае новаўвядзенне. Цяпер пры куплі квіткоў онлайн можна ўбачыць дакладны пункт пропуску, праз які паедзе аўтобус. Гэта дапаможа пасажырам лепш ацэньваць час у дарозе, хоць перавознікі ўсё роўна раяць мець запас у часе на выпадак чэргаў на мяжы. У краіне, дзе права на зварот ператвараецца ў гульню ў адныя вароты, рэжым рыхтуе чарговую пугу. Наталья Качанова анансавала змену ў законе, што ўвядуць адказнасць за, цытата, недакладныя скаргі ў сацыяльных сетках. Цяпер любое відэа ў TikTok пра дах, што працёк, ці хамства чыноўнікаў можа каштаваць аўтару волі. Пакуль Лукашенка стварае ілюзію блізкасці да народу, заяўляючы, што глядзіць TikTok кожную раніцу, ягоная паплечніца фактычна затыкае людзям рот. Качанова абурае, што чыноўнікам даводзіцца пераключаць увагу з працы на ролики ў інтэрнэце. Должна быть какая-то ответственность за то, что ты доносишь и пускаешь в публичное пространство. Ну а как по-другому? Ведь вы понимаете, когда начинают разбираться, и сразу люди читают и думают, ну вот да, как же так могли поступить? Никто не видел того, что происходит на местах. А когда разговариваешь с другой стороной, то ты понимаешь, что не все просто так. У Беларусі ўжо даўно ёсць адказнасць за выказванне ў соцсетках і месенджерах. Праваабаронцы называюць крымінальныя артыкулы за гэта дэфамацыйнымі. За 2025 год, паводле звестак вясны, у Беларусі не менш за 151 чалавека асудзілі за знявагу Лукашэнкі. І выглядае, што новая ініцыятыва Качанавай – гэта спроба зачысціць апошнюю пляцоўку, дзе людзі яшчэ асмельваліся казаць пра праблемы. Мікалай Статкевіч апублікаваў у сваім тэлеграм-канале знакавае эсэ «Этыка вольных». Роўна 20 гадоў таму ён напісаў гэты тэкст, калі быў пад вартаю на хіме ў Баранавічах. Сёння, як піша сам палітык, гэты матэрыял не згубіў сваёй актуальнасці. У сваім эсэ Статкевіч піша пра вечны канфлікт унутры кожнага з нас, паміж рабом, які імкнецца выжыць любой цаною, і вольным чалавекам, які слухае толькі ўласнае сумленне. Ён упэўнены, што менавіта прыклад годнасці аднаго здольны абудзіць жаданне быць вольнымі ў тысячах іншых. Статкевіч падкрэслівае, што дыктатура заўсёды трымаецца на актуалізацыі рабоў і задушэнні энергіі развіцця. Аднак менавіта вольныя людзі ёсць той альтэрнатываю, да якой грамадства звяртаецца, калі заходзіць у глухі кут. Для Статкевіча воля – гэта неабходная умова, каб проста быць. Наш адзіны адказ смерці – гэта годнасць, рэзюмуе палітык. Перачытваючы гэты тэкст праз 2 дзесяцігоддзі, Статкевіч нагадвае, права на выбар застаецца з намі заўсёды, незалежна ад абставінаў.
Менскае «Дынамо» няўдала пачало чвэрцьфінальную серыю Кубка Гагарына, саступіўшы казанскаму «Акбарсу» з лікам 1-2. Нягледзячы на статус фаварытаў пасля мінулага раунду, зубры згулялі ў атацы без зуба. Героем матчу стаў форвард чацвёртага звяна казанцаў Алексей Пустазёраў, які аформіў дубль і перакрэсліў намаганні менскага клубу. Але галоўная ганьба вечара адбылася яшчэ да стартавага ўкідання. Арганізатары абурылі заўзятараў перад матчавым шоу, дзе са сцэны гучалі песні са словам «Беларусія». Такі рэверанс у бок рускага свету на хатняй арэне многія палічылі прыніжальным для нацыянальнай годнасці. Не ўратавалі каманду і падарункі ад Лукашэнкі. 2 красавіка ён прыязджаў на трэніроўку дынамаўцаў з торбамі ежы, прывёз хакеістам хлеб з Віцебску, мёд са сваёй радзімы і сала, якое назваў найлепшым наркотыкам для Сэма Энаса. Цяпер Акбар звядзе ў серыі. Наступныя спробы зубраў апраўдаць авансы і з'едзенае сала адбудзецца ўжо заўтра. Беларусь не спыніла гібрыдных атак. Кантрабандныя цыгареты даляцелі да Мазураў. Віленскі аэрапорт зноў закрывалі. Адны мігранты зрабілі падкоп пад літоўскую мяжой. Іншыя масава пайшлі ў Латвію. Познім вечарам 9 красавіка паветраную прастору над Віленскім аэрапортам чарговы раз закрывалі праз прыкметы прылёту паветраных шароў з кантрабандаю. Палёты былі абмежаваныя з 22:30 да 5:15. Запуск метэазондаў у Віленскім аэрапорце называюць гібрыднай атакай Беларусі. З раніцы 10 красавіка паветраныя шары з кантрабандаю паляцелі ў Польшу. Як расказвае Інтэрія, метэазонды заўважылі ў 4 паветах вармінска-мазурскага ваяводства, якое нават не мяжуе з Беларусю. Шары неслі нейкія пакункі, паводле паліцыі, імаверна, з кантрабанднымі цыгаретамі. Паліцыя працягвае правяраць звесткі. У Польшы за апошні дзень не фіксавалі спробаў нелегальнага пераходу мяжы, але ў Латвіі налічылі аж 108 за дзень. На якім участку беларуска-латвійскай мяжы ішлі мігранты і ці адной групай, невядома. У Літве за мінулы дзень зафіксавалі толькі 14 спробаў нелегальна перайсці мяжу, але літоўскія памежнікі расказалі пра ранейшы незвычайны спосаб трапіць у Літву з Беларусі. Вечарам у панядзелак 6 красавіка мігранты зрабілі падкоп і прайшлі ў Літву праз тунэль пад мяжою. Усе падрабязнасці чытайце ў вялікім матэрыяле Алеся Наваборскага на belsat.eu. Сёння, 10 красавіка, Еўразвяз напоўніцу запусціў лічбавую сістэму кантролю межаў. Галоўная навіна для беларусаў – у пашпарты больш не будуць ставіць фізічныя пячаткі. Уся інфармацыя пра ўезд і выезд цяпер фіксуецца ў электроннай базе. Пры першым перасячэнні мяжы памежнікі зробяць ваша лічбавае фота і здымуць адбіткі пальцаў. Для ўезду па-ранейшаму прыдатныя і звычайныя біяметрычныя беларускія пашпарты, аднак уладальнікі пашпартоў з чыпам змогуць праходзіць кантроль праз тэрміналы самаабслугоўвання, што скароціць працэдуру да 70 секундаў. Сістэма будзе аўтаматычна вылічваць, колькі дзён знаходжання ў Шэнгене у вас засталося. Адметна, што нейкага калапсу на мяжы не назіраецца. У Берасці чэргі нават зменшыліся, а на літоўскім і латвійскім кірунках сітуацыя стабільная. Сёння 16-я гадавіна авіякатастрофы пад Смаленскам. 10 красавіка 2010 года разбіўся самалёт прэзідэнта Польшы Леха Качынскага. Загінулі ўсе 96 чалавек. Дзяржаўная дэлегацыя на чале з прэзідэнтам, якая ляцела ўшанаваць памяць ахвяраў катынскага расстрэлу. Вечная памяць усім загінулым. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.